сапраўды ўдалося папрысутнічаць на агалошванні прысуда. Мы, праўда, прыклалі для гэтага вельмі шмат намаганняў, але ў выніку быў атрыманы дазвол па аднаму сваяку кожнага з абвінавачваемых маглі прысутнічаць у зале суда. Безумоўна, гэта вялікая радасць пабачыць свайго блізкага пасля столькіх такога доўгага часу расстання. Мікалай прыйшоў, іх трымалі ў клетцы ў кайданках, нават не знялі кайданкі падчас абвяшчэння прысуду, усе шэсць чалавек былі ў кайданках. Хлопцы трымаліся вельмі годна. Яны па сутнасці задавалі рэй у гэтым паседжанні, не суддзя і не там суд. Кожны з іх неяк дэманстраваў сваё стаўленне да вынесена прысуду. Сергей Ціханоўскі і яшчэ адзін з хлопцаў, на жаль, была сканцэнтраваная на сваім мужы і не запомніла хто, стаялі ўвесь час павярнуўшыся спіной да суддзі падчас агалошвання прысуду. Сергей Ціханоўскі заявіў, што гэта незаконны прысуд, ён ніколі не ўступіць у законную сілу. Мікалай выгукнуў «Жыве Беларусь», ён не ўставаў у прысутнасці суддзі. І ён сказаў, што ён прыйшоў сюды толькі дзеля таго, каб пабачыць сваю жонку, і калі вы не дасце яму мажлівасці мяне пабачыць, то ён, скажам, сарве это судовае паседжанне. І, в прынцыпе, я магла яго бачыць падчас усяго агалошвання вот этой резолятыўнай часткі прысуду. Наколькі мне вядома, хлопцы ведалі, бо яны былі ўсё ж такі падчас спрэчак і ведалі аб тэрмінах, якія запрасіў пракурор, яны былі гатовы да такіх шалёных, скажам, прысудаў. Але, безумоўна, кожны з іх спадзяецца на тое, што, як мы ўсе спадзяецца на тое, што гэтыя тэрміны ім сядзець не прыйдзецца, што яны будуць вызваленыя нашмат раней. Я хочу звернуть увагу еще на одну околичность. Миколай Статкевич был осужденный, один, в принципе, из тех, кого судили после протестов, вот за опошние полторы годы, до 14 год особливого режима. Я сама только вчера вечера усведомила, что это такое. Это, по сутности, стыдливо замаскированный тюремный режим у самой жорсткай у Беларусі калоніі. То бок это камернае ўтрыманне на працягу не менш, чым траціны ўсяго тэрміну. Это значыць камернае ўтрыманне на працягу практычна 5 год. Маім уяўленні гэта санкцыянаванае маруднае забойства. Але Мікалай заўсёды гаварыў, і я сама ў гэтым абсалютна перакананая. Ну, нехай вангуюць. Это, па сутнасці, яны спрабуюць там запраграмаваць сваю безбедную будучыню. Насамрэч, іх, канешне, няма столькі часу. Нашы хлопцы будуць на волі нашмат раней. Сёння я атрымала дазвол на спатканне. Я вельмі спадзяюся ўжо сёння яго пабачыць. І гэта будзе наша другая сустрэча на працягу от апошніх полутора, крышку нават больш, 566 дзён. Першая сустрэча адбылася 26 траўня, тут жа у Гомелі, пасля году расстання. Трымаемся, сябры. Дзякуй вялікі за ўвагу і за падтрымку.